У студыі Віталь Бавін. І сёння ў нас. Лукашенко на кліматычным саміце ў Дубаі. Прэс-служба дыктатара хваліцца паспяховымі перамовамі, а асобныя ўдзельнікі імпрэзы адмаўляюцца з ім фатаграфавацца. Ваяр свету, які загінуў за нашу і вашу свабоду, Эдуарду Лобу магло б споўніцца 35 гадоў. Маці героя ў нашай студыі. Калядны цуд для дзяцей палітычных вязняў, пра марафон салідарнасці, новыя зборы на патрэбы беларусаў, апавядзе сузаснавальнік фонду Байсол Андрэй Стрыжак. Не абмінем і іншыя тэмы гэтай пятніцы, таму застаньцеся з намі. Белсат можна не толькі глядзець, але і чытаць актуальныя беларускія і сусветныя навіны, аналітыку, фота і відэафакты вы знойдзеце на нашым сайце belsat.ru і ў нашым тэлеграм-канале. Але, карыстаючыся нашымі рэсурсамі, не забывайце пра ўласную бяспеку. Мы працуем для вас і ў сацыяльных сетках, і вы можаце дапамагчы нам распаўсюджваць праўдзівую інфармацыю. Для гэтага ставайце падабайкі і кідайце каментары пад нашымі трансляцыямі на YouTube. Чым болей падабаек, тым болей людзей пабачаць нашыя матэрыялы сярод рэкамендаваных відэа. Ды зноў-такі, перадусім дбайце пра ўласную бяспеку. Пачнем выданне з Дубаі, дзе адбываецца кліматычны саміт. Пра ўдзел у ім заявілі кіраўнікі 160 краінаў. Накіраваліся туды прадстаўнікі рэжыму Лукашэнкі на чале самаабвешчаным прэзідэнтам. Працягнецца саміт ажно да 12 снежня. Пра што сусветныя лідары будуць размаўляць там амаль 2 тыдні, глядзім у наступным матэрыяле. Кліматычны саміт у Дубаі праходзіць у межах парыжскага пагаднення аб скарачэнні выкідаў вуглекіслага газу ў атмасферу дзеля барацьбы з глобальным пацяпленнем. Сімвалічна, што менавіта сёлета планета перажывае найгарачэйшы год за ўсю гісторыю метэаназіранняў. На саміце маюць абмеркаваць 4 галоўныя тэмы. Першая – ацэнка поспехаў у барацьбе са зменаю клімату. Саміт мае падвесці вынікі зробленага за апошнія 5 гадоў. Паводле папярэдніх звестак, прагрэс пакуль не надта вялікі. Другое пытанне – кампенсацыя развіваным краінам. Каб перайсці на чыстую энергетыку і транспарт, ім патрэбная фінансавая дапамога, але хто і колькі будзе ім плаціць, пакуль невядома. Трэцяе – дыскусія нафтавых краінаў і захаду пра адмову ад нафты. Ці знойдуць яны баланс інтарэсаў. Чацвёртая тэма – патраенне магутнасцяў зялёнай энергетыкі. Калі ў заходніх краінаў ёсць на гэта грошы, то развіваныя дагэтуль мусяць спальваць вугаль і газ. І без дапамогі яны наўрад ці дадуць рады перайсці на аднаўляльныя крыніцы энергіі. Адметна, што кіраўнікі найбуйнейшых эканомік свету, Кітаю і ЗША, на саміт не прыехалі. Затое туды завітаў самаабвешчаны прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. Паводле афіцыйнай версіі, каб падзяліцца сваімі поглядамі на кліматычныя праблемы і сустрэцца з лідарамі афрыканскіх краінаў. Міжнародная ізаляцыя, відаць, даецца ў знакі узурпатару. Выглядае, што ягоная прэсавая служба пастанавіла напоўніцу скарыстацца з кліматычнага саміту, каб паказаць неймаверную замежнапалітычную актыўнасць Александра Лукашэнкі. Лайк ад першага, так назвалі гэтае фота лукашэнкавыя медыйнікі. Узурпатар стаіць побач з генеральным сакратаром ААН і прэзідэнтам Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў. Насамрэч, гэта пратакольнае фота, якое рабілі з усімі гасцямі саміту. Акрамя Лукашэнкі зарыгінальнічаў падчас фатаграфавання і прэзідэнт Рэспублікі Палау. Таксама Александр Лукашенко, цытата, на палях саміту правёў паўнавартасную сустрэчу з прэзідэнтам Зімбабве. Ці можна назваць размову ў агульным холе пры століку з булачкамі і пірожнымі паўнавартаснай сустрэчай, вызначайце самі. Першаму месца ў першым шэрагу цешацца прэсавая служба Лукашэнкі з той нагоды, што іхны шэф трапіў на пярэдні план на супольным фота. Хаця відавочна, што расстаўлялі гасцей саміту не паводле палітычнай вагі ў свеце. Дарэчы, прэзідэнты Літвы, Латвіі і Польшчы адмовіліся ад агульнага фота разам з Лукашэнкам. Мы надаем неацэнныя экасістэмныя паслугі нашаму кантыненту, захоўваючы унікальную крыніцу кіслароду. Прыродныя балоты, лясы, лёгкія Еўропы, гэтак хваліўся Лукашенко, выступаючы на кліматычным саміце, і пажаліўся,
што заходнія санкцыі нібыта замінаюць Беларусі скарачаць выкіды парніковых газаў. Але ці так гэта насамрэч? Разважае Валер Кавалеўскі, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў міжнародных справах. Трэба сказаць, што краіны ўжо даўно ігнаруюць падобныя ініцыятывы, падобныя выказванні з боку Лукашэнкі да 2020 года. Да іх ставіліся так досыць скептычна. А пасля 2020 году это просто разумеюць, што гэта хлусня і прыкрыццё нейкіх сваіх палітычных мэтаў. І нават у гэтым сэнсе выступ Лукашэнкі на такім непалітычным саміце, здавалася, які тычыцца пытанняў кліматычных зменаў і аховы навакольнага асяроддзя, зялёнай эканомікі. А Лукашенко кажа пра канфрантацыю, якая не дазваляе яму выконваць тыя мэты, якія ставяцца менавіта у пытаннях кліматычных зменаў. Але важна тое, што гэтую канфрантацыю Лукашенко распачынаў сам. Гэта тычыцца і таго, што адбываецца ў Беларусі пасля 2020 года, і ў асаблівасці пасля таго, як Лукашенко далучыўся да агрэсіі супраць Украіны. Бо гэты ўзброены канфлікт нясе вельмі значныя страты, вельмі значную шкоду для навакольнага асяроддзя. Тут няма ўжо і казаць, што пра зялёную эканоміку ці зялёны парадак дня. Нагадаю таксама, што ў самой Беларусі ёсць такі безлітасныя проста вынішчэнні лясоў для таго, каб зарабіць на гэтым грошы. І тут рэжым проста не хаваючы прадае нашы народныя багацці для таго, каб атрымаць грошы, для таго, каб заткнуць тыя дзіркі ў эканоміцы, якія ўвесь час паўстаюць. Нагадаю таксама пра меліярацыю, якая абсалютна безглуздая, якая ўжо паказала сваю шкоднасць для навакольнага асяроддзя яшчэ ў савецкія часы. Зараз мы бачым аднаўленне гэтай практыкі, калі знішчаюцца вельмі тонкія, вельмі важныя экасістэмы па ўсёй Беларусі. Нагадаем таксама пра атамную электрастанцыю ў Астраўцы, якая самой сваёй прысутнасцю нясе патэнцыйную шкоду для навакольнага асяроддзя, для экалогіі Беларусі. То бок тое, што кажа Лукашенко, нібыта нашы балоты і лясы нясуць вялікую карысць для ўсёй Европы, гэта, конечно, хлусня ў тым сэнсе, што робіцца значна больш і рукамі самога Лукашэнкі, а не беларускай прыроды, для таго, каб шкодзіць навакольнаму асяроддзю ўсяго рэгіёна. Анатоль Котаў, палітолог і былы дыпламат ужо ў нашай студыі. Спадар Анатоль, вітаю вас. Добрый вечер. Як вы лічыце, якія галоўныя мэты ставіў перад сабой Лукашенко, збіраючыся на гэты кліматычны самміт у Дубаі? Но гэта, конечно, не кліматычная повестка. Гэта сустрэчы з лідарамі, перадусім афрыканскіх дзяржаў, і паказанне праз гэта, што няма нейкай такой ізаляцыі. Гэта адпачынак у Эміратах і сустрэчы са сваімі эміратскімі суразмоўцамі. Ну і трэцяе, выкарыстанне трыбуны форуму для таго, каб распавесці свае дзіўныя ідэі пра абарону навакольнага асяроддзя. Сёння мы іх пачулі вельмі добра. Самае галоўнае гэта сабраць грошы ў тых, хто развязвае войны, і раздаць усім. Ну, як у Шарыкова, адняць і падзяліць. Як, уласна, гэтыя заявы Александра Лукашэнкі могуць быць успрынятыя ўдзельнікамі гэтага самміта? Ну, калі б ён спыніўся на першых двух частках сваёй прамовы, апладысменты былі б заслужаныя, але ён не вытрымаў, і яго панесла далей менавіта ў той бок, што агрэсары знішчылі Ірак, агрэсары знішчылі Афганістан, агрэсары зараз знішчаюць Украіну. Але відавочна, хто вядзе вайну супраць Украіны зараз і хто яму дапамагае. То бок гэта Расія і гэта Лукашенко сам. То бок ён сам ад сябе грошы павінен запатрабаваць. Вось, на жаль, формула удзелу ў такіх міжнародных мерапрыемствах, яна дазваляе выкарыстоўваць трыбуну для такіх папулісцкіх і супярэчлівых заяў. Таксама Ну, як і на розных мерапрыемствах, якія арганізуе Арганізацыя Аб'яднаных Нацый. Так, дакладна. І там таксама была беларуская дэлегацыя, якая сёння таксама паліла напалмам проста. Спадар Анатолій, прапаную паслухаць яшчэ меркаванне Алексея Ганчарэнкі. Прысутнасць Лукашэнкі на сусветным саміце барацьбы са змяненнем клімату ў Дубаі пракаментаваў кіраўнік парламенцкай
группы «За демократичную Беларусь» у Верховной Раде Украины. Давайте послухаем. Найбольшая праблема сёння тое, што мы зноў бачым, як рэжым Лукашэнкі выходзіць з-пад міжнароднай ізаляцыі. Мы бачым, што Лукашенка едзе на міжнародныя падзеі, як гэтая кліматычная канферэнцыя. Стаіць, фатаграфуецца з лідарамі. Ён нелегітымны, ён проста намеснік акупанта, гаўляйтар Беларусі. Гэта найбольшая праблема. Гэта фактычна здаванне Беларусі. Яно працягваецца, і на гэта вельмі балюча глядзець. Спадар Анатолій, ці вы пагадзіліся, што гэта спроба выхаду Лукашэнкі з міжнароднай ізаляцыі, і што гэта не проста спроба, а можа быць і ў нейкім сэнсе поспех? Цяжка назваць гэта поспехам, і таксама цяжка назваць гэта спробай. Цяжка назваць поспехам, таму што насамрэч ніхто ўсур'ёз вось гэтай заявы дзіўнай Лукашэнкі на саміце не ўспрыняў, прынамсі з больш-менш такого цывілізаванага свету. Аднак гэта не спроба, гэта скарыстанне тых магчымасцяў, якія ось такія міжнародныя пляцоўкі яны даюць. Апрача Лукашэнкі там сёння быў і спадар Баскаў, пра якога было шмат дакладаў, у тым ліку у тую самую ААН і АБСЕ аб яго дачыннасці да забойства Рамана Бандарэнкі, але нішто не перашкодзіла яму атрымаць акрэдытацыю і там дзесьці на сустрэчы. Тлумачыць, што яны ўсіх запрашаюць, усіх самых адыёзных дыктатараў. Прынамсі, так можна было назіраць на рознага кшталту імпрэсах зарганізаванай Генеральнай асамблеяй Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Тут цікава яшчэ, што Лукашенка ўсё ж такі, нягледзячы на тое, што асобныя лідары краінаў, у прыватнасці Літвы, Латвіі і Польшы, адмовіліся нават з ім знаходзіцца на адной пляцоўцы, фатаграфавацца на агульным фота, як это заявіў Гітанас Наўседа, што мы належым і хочам належаць да агульнаеўрапейскай супольнасці. Лукашенка ніяк не ўпісваецца ў гэтую супольнасць. Тым не менш, Лукашенка паразмаўляў з адным з еўрапейскіх лідараў, прэзідэнтам Сербіі Александрам Вучычам. Ці ён знойдзе нейкага лабіста ў Еўропе, на ваш погляд, у асобе Вучыча? З Сербіі даволі цяжка. Зараз Лукашэнку ідзе, раней было прасцей, таму што ўсё ж такі Сербія вагалася ў сваіх адносінах з Еўрапейскім Саюзам. Фактычна можна казаць аб тым, што Сербія абрала шлях еўрапейскай інтэграцыі, і на гэтым шляху такі паплечнік, як Лукашэнка, яму не патрэбны. А чым можна было размаўляць, гэта аб выкарыстанні Сербіі, якая знаходзіцца ў Еўропе, аточаная краінамі еўрапейскага звязу, але да яго не належыць і не забавязана далучацца да ўсіх санкцыйных рэжымаў. І выкарыстанне Сербіі у якасці нейкай такой пляцоўкі да абыходу санкцый, яно, вось гэта была, напэўна, найбольш імаверная тэма для спробы размовы Лукашэнкі з Вучычам, бо іншых інтарэсаў, акрамя там нейкай кантрабанды ці абыходу санкцый у Лукашэнкі няма. Разам з тым, вось у Еўропе адначасова з пачаткам саміту ў Дубаі адбылося паседжанне Рады міністраў замежных спраў АБСЕ. Адбылося гэта ў Скоп'е, сталіцы Паўночнай Македоніі. Падчас яго намеснік кіраўніка Міністэрства замежных спраў Беларусі Юрый Амбразевіч на крытыку, што прагучала на адрас рэжыму Лукашэнкі з боку заходніх краінаў, адказаў у фірмовым стылі дыпламатыі прапаганды. Давайте послухаем. Первое. В ответ на глубокую озабоченность ряда Европейского Союза соблюдением прав человека в Беларуси отмечу, что никто в этом зале из наших критиков не убедит меня в том, что ситуация с правами человека в их странах лучше. Второй момент. В отношении прозвучавших обвинений или предположений в насильственное перемещение или депортации детей Украины. Здесь ответ очень короткий. Ни одной фамилии нам никто не назвал. Ніхто, ў прынцыпе, не верыць прадстаўнікам рэжыму Лукашэнкі на міжнародных пляцоўках, аднак Расія і Беларусь па-ранейшаму бяруць удзел у паседжаннях АБСЕ. На ваш погляд,
Навошта яны там знаходзяцца, калі і так большасць удзельнікаў гэтай арганізацыі выступаюць супраць вайны, падтрымліваюць Украіну? Ну, праблема ў тым, што правілы, працэдуры такіх арганізацый яны дазваляюць ім там знаходзіцца. Гэта па-першае. Па-другое, раней гэтыя формы ўсё ж такі неяк выкарыстоўваліся рэжымам, каб знайсці нейкія кропкі паразумення. І вось пэўныя чырвоныя лініі акрэсліць у сваіх паводзінах таксама у забеспячэнні правоў чалавека. Аднак зараз гэтыя арганізацыі выкарыстоўваюцца толькі для таго, каб у голас агучыць тыя тэзы, якія ляцяць з прапагандысцкіх каналаў, што ў Расіі, што ў Беларусі, але відавочна яны нікога, то бок гэты канал ніхто не глядзіць у Еўропе, а тут вось такая добрая пляцоўка, каб можна было нейкую лухту і несці з высокай трыбуны. А таксама магчыма выкарыстоўваць рычаг для блакіроўкі нейкіх рашэнняў. Ну так, фактычна, вось блакуецца ўжо доўгі час Беларусю, Расіі, Эстонія, якая мелася стаць на чале АБСЕ. На ваш погляд, ці надалей рэжым Лукашэнкі будзе выкарыстоўваць гэты механізм вось на такіх міжнародных пляцоўках, як? Пакуль ім будуць дазваляць туды ездзіць і рабіць тое, што яны робяць, яны будуць рабіць усе спробы карыстацца ўсімі магчымасцямі, каб блакаваць ці дэзарганізоўваць працу любой арганізацыі, да якой яны належаць. Каб далёка не хадзіць у сэнсе таго, што яны не маюць аніякіх намераў гуляць па правілах, вось чырвоны крыж. Сёння Беларусь фактычна была прыпыненая ў сяброўстве ў гэтай арганізацыі. Міжнародным чырвоным. Так, чаму? Таму што яны проста не звярнулі ўвагі на папярэджанне міжнароднай структуры, якая сказала, прыбярыце вы гэтага таварыша з Z. Дмітрія Шаўцова, кіраўніка беларускага аддзялення, Не. які, дарэчы, наведаваў акупаваныя тэрыторыі Украіны. Дарэчы, падчас паседжання Рады міністраў замежных спраў АБСЕ больш за 10 дыпламатаў згадалі ў сваіх прамовах ролю Лукашэнкі ў вайне супраць Украіны. Пра гэта паведаміў кіраўнік НАУ Павел Латушка. Гучалі патрабаванне вызваліць палітычных вязняў. Давайте паслухаем меркаванне палітыка. Казалася таксама пра неабходнасць прымянення інструментаў адказнасці за ўсе гэтыя дзеянні, злачынныя дзеянні рэжыму Лукашэнкі. Гэта сведчыць, што ёсць кансалідаваная пазіцыя сярод міжнародных партнёраў на ўзроўні міністраў замежных спраў, калі мы проста паглядзім на гэтую палітру фактычную тых аргументаў і тых прэтэнзій, якія былі выказаны прадстаўнікам рэжыму Лукашэнкі. Дарэчы, падчас гэтага саміта шла і мова пра стварэнне спецыяльнага трыбунала за ваенныя злачынствы. І гэта яшчэ раз прыводзіць нас да высновы, што Лукашенко тым ці іншым чынам будзе сядзець на лаве падсудных за тыя злачынствы, якія ён здзяйсняе як супраць беларусаў, так і супраць Украіны, украінскага народу. Вось гэтае апраўданне спадара Амбразевіча пра тое, што ніякіх прозвішчаў не названыя, ці яны стануць аргументамі для міжнароднага крымінальнага суда ў Газе. Канешне, увогуле тое, што сказаў сёння спадар Амбразевіч, нагадвае не вельмі цэнзурны анекдот, які сканчваецца словамі пра тое, што вы дакажыце, што гэта я, калі нейкі брудны чалавек увесь у лайне ідзе па цягніку і ўсё забруджвае, кажуць, спыніся, вы дакажыце, што гэта я. Вось спадар Амбразевіч сёння быў менавіта у ролі вось такога чалавека, а вы дакажыце. То бок немагчыма нейкім чынам засмуціць лукашэнкаўскіх дыпламатаў, неяк заклікаць іх нейкім чынам дзейнічаць паводле міжнародных прававых нормаў, міжнароднай дыпламатычнай этыкетыкі. Но, на маю думку, тыя, каго можна было засмуціць ці неяк вось так
пахіснуць да таго, каб яны вялі сябе у цывілізаваным свеце цывілізавана, яны сышлі пасля 20-го года у сваёй большасці. Засталося тое, што засталося. Спадар Анатолій, як вы лічыце, якія перспектывы справы выдачы гэтага ордэру на арышт Александра Лукашэнкі? Этой справай займаецца ўжо Народнае антыкрызіснае ўпраўленне доўгі час працяглы, усё больш доказаў збіраецца, бачым, наколькі гэта моцна хвалюе саміх чыноўнікаў і самого Александра Лукашэнку. Гэта хвалюе чыноўнікаў, але ўсё ж такі справа з міжнародным крымінальным судом, яна, на жаль, трэба прызнаць, яна носіць трошкі палітычны характар. І перадусім тут важная пазіцыя Украіны, якая павінна таксама ціснуць на крымінальны суд, каб яны распачалі працэс у дачыненні да Александра Лукашэнка і ягоных памагатых, перадусім спадара Алексея Талая, які не хаваюцца на камеры, якія прозвішчы тут трэба называць. Усё на відэо зафіксавана. Чаму Украіна не дамагаецца? Яна таксама чакае нейкіх далейшых, магчыма, перамоў з рэжымам Лукашэнкі? Я думаю, ўсё роўна ёсць пэўныя, так бы мовіць, чырвоныя лініі, якія былі фактычна намаляваны яшчэ ў першыя дні вайны, і нейкія кантакты ідуць, каб не абвастрыць сітуацыю. Прыкладам, не так даўно спадар Арахамі распавёў аб званке Лукашэнкі ў адміністрацыю прэзідэнта Украіны, які адбыўся у самыя першыя дні вайны, і фактычна мы бачым, што гэта пакуль што хіба адзінае, але вельмі цынічнае абяцанне, якое Лукашенко выканаў, што беларускія салдаты, беларускія жаўнеры, яны не пяройдуць мяжу, але затое не пяройдзе 1000 беларускіх, а пяройдзе 100 000 расійскіх. А ці адрэагуе нейкім чынам Кіеў на адкрыццё генконсульства Беларусі ў Ростове-на-Доне, які таксама будзе займацца абслугоўваннем рэзідэнтаў людзей, якія жывуць на акупаваных тэрыторыях? Вось гэта сур'ёзнае пытанне, сур'ёзны выклік для Украіны перадусім, і якраз такім асіметрычным адказам быў добрым асіметрычным адказам было б зялёнае святло на працу з міжнародным крымінальным судом. Чаму? Таму што хоць той дакумент, які сёння быў апублікаваны таксама на украініцах Белсату, пастанова была ўраду расійскага, але яна была прынята згодна з просьбай ураду Беларусі, то бок Лукашэнкі. Таму што там вызначаны 5 абласцей, якія з'яўляюцца непрызнанымі акупаванымі тэрыторыямі Украіны. І гэта сур'ёзны такі ўжо крок праз пэўныя чырвоныя лініі, якія, напэўна, існуюць у дачыненнях паміж рэжымам Лукашэнкі і Украіны. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Спадарства. Нагадаю, Анатоль Котаў, палітолог і былы дыпламат, быў у нашай студыі. Да іншай тэмы, прапагандыстка з Беларусі займаецца бізнесам у Варшаве, а агент МУЗ нашай краіны цяпер у Нідерландах. Гэта вынікае з новага расследавання Белполу, зробленага ў шчыльным узаемадзеянні з беларускай дыяспорай у Еўразвязе. Цалкам матэрыял глядзіце на YouTube-канале Белпол, а теперь в вашей увазе фрагмент. Объединению силовиков Белпол поступила информация о том, что в одной из стран Европейского Союза обнаружен подозрительный гражданин Республики Беларусь. В ходе проверки было установлено, что данным лицом является уроженец города Минска Полинский Артур Сергеевич, ранее многократно судимый на территории Республики Беларусь за кражи, мошенничество, грабежи. В 2015-2016 годах Полинский А.С. работал в ГПУ «Ларискор». Знакомьтесь, ГПУ «Ларискор». Как и в первой части нашего разоблачения Дуорда, в которой мы рассказали в том числе и про такую легендарную организацию, как ГПУ «Грозолит»,
В случае с Ларискором мы имеем дело с аналогичным государственным псевдопроектным учреждением, которое на самом деле используется не для изготовления инженерных либо архитектурных проектов во благо нашей страны, а для ведения оперативно-розыскной деятельности в отношении добропорядочных граждан Беларуси. Напомним, что данная организация является лицензированной и создана для обеспечения задач оперативно-розыскной деятельности Министерства внутренних дел Республики Беларусь. Все работники ГПУ «Ларискор», кроме руководства, являются агентами МВД, выполняющими свои задания на платной основе. Также было установлено, что на территории Польши, а именно в городе Варшава, находится бывшая пропагандистка государственного телеканала СТВ Жилянина Екатерина Александровна. В Варшаве Екатерина Александровна открыла 2 фирмы и салон для похудения. Имеется информация, что в 2020 году Жилянина имела прямое отношение к деятельности пропагандистского телеграм-канала «Желтые сливы». Кроме того, Белпол в настоящее время ведет проверку в отношении 7 граждан, имеющих лицензированные документы в Республике Беларусь, так называемые паспорта прикрытия, находящиеся на территории ЕС. О результатах их проверки мы сообщим позже. Вся информация, озвученная в ролике, передана в госорганы стран Евросоюза. 5 гадоў калоніі за нібыта арганізацыю беспарадкаў і ўдзел у іх, распальванне варожасці і паклёп на Александра Лукашэнку. Такі вырак атрымаў блогер Павел Вінаградаў. Поводы праваабаронцаў у зняволенні Павел перахварэў на сухоты і схуднеў амаль на 40 кілаграмаў. Улады ўнеслі яго ў так званы спіс тэрарыстаў. Гэта азначае ў тым ліку тое, што палітвязень не можа атрымліваць грашовых пераводаў. Павел Вінаградаў, герой нашай рубрыкі «Жыве». Я асабліва не баюся з адной простай прычыны. Рана ці позна смерць дагоніць кожнага. Казаў Эдуард Лоба ў інтэрв'ю нашаму тэлеканалу ў 2015 годзе. З таго часу былы сябра маладога фронту і палітвязень ваяваў на баку Украіны. Матывы свайго выбару Эдуард тлумачыў проста. Ён на гэтай вайне, каб дапамагчы Беларусі стаць вольнай. Сёлета ў студзені ваяр загінуў у баях пад Вугледарам, а 1 снежня, то бок сёння, Эдуарду Лобаву споўнілася б 35 гадоў. У ягоныя народзіны прапануем яшчэ раз узгадаць героя, які аддаў жыццё за будучыню украінцаў і беларусаў. Приехал на Украину помочь братскому народу в войне с общим врагом, москалями. Так как если мы не поможем Украине воевать в этой войне, то следующим наступательным этапом России может оказаться Беларусь. Людей незаконно за політичні погляди саджають спочатку у турму, а потім, зараз, що ми бачимо, катуються. Гэты чалавек усё сваё жыццё змагаўся за волю Беларусі. Мы павінны заўсёды памятаць нашых герояў. Калі мы не будзем памятаць нашых герояў, у нас няма будучыні. Маці Эдуарда Лобава, спадарня Марына, ужо з намі ў студыі. Вітаю вас, спадарня Марына.
ведаем Эдуарда як вельмі нешматслоўнага чалавека. Вось у ўзаемадзеянні з журналістамі заўсёды быў сціпла, адказваў коротка. Ці ў жыцці і ў стасунках з вамі, з роднымі ён таксама такі быў? Так, ён такі быў з роднымі і з сябрамі. Нават пабрацімы яго ў 72-й брыгадзе казалі, што нават не зналі, што ён так дастаткова вядомы ў Беларусі, што нават у яго ёсць старонка ў Вікіпедыі. Ён нікому нічого не расказваў пра сябе асабіста. А чаму так? Ну, ён, можа, лічыў, што яго павінны паважаць не праз тое, што ён вядомы ў Беларусі, а праз тое, як ён выконвае свае абавязкі ў працы, у войску украінскім. Ён лічыў, пэўна, так, не ведаю дакладна. З вамі ён быў шчырым, дзяліўся нейкімі сваімі перажываннямі, сваімі думкамі? Ён быў шчырым, только не дзяліўся праблемамі сваімі. Ён не хацеў, каб я перажывала за яго, каб нервавалася. Ён стараўся дзяліцца радасцей сваей, якімись сваімі дасягненнямі, перамогамі. Амаль усё жыццё Эдуарда, вось фактычна пачынаючы з 2010 года, калі ён выйшаў на плошчу, это была барацьба, потым зняволенне, потым вайна ва ўкраіне. Ці вы, спадарыня Марына, жадалі такога лёса для свайго сына? На самай справе так. Пасля 10-го году ён практычна не меў асабістага жыцця, і яго жыццё было дастаткова складаным. І, канешне, як маці, я б жадала б свайму сыну больш лёгкага жыццёвага шляху і больш доўгага. Я б не хацела, каб ён скончыў жыццё так скора, у 34 гады. Для мяне важна не то, што мой сын герой, а каб ён быў шчаслівым, паспяховым у жыцці і жыў доўга і шчасліва. Ён хацеў ехаць на вайну, ці вы спрабавалі яго адгаварыць ад гэтага? Так, канешне, я спрабавала. Па-першае, адразу я не ведала, што ён хацеў на вайну ехаць. Даведалася праз відео, которое было апублікавана. Калі мне ўдалося з ім пагаварыць, я спрабавала, канешне, яго адгаварыць. Пазней прыняла, канешне, і падтрымлівала яго, чым магла. Як пачалася вайна, я таксама спрабавала яго угаварыць, каб ён прыехаў да мяне ў Варшаву і аставіў усё гэта. Я разумела, з другого боку, што ён не мог так зрабіць, бо гэта быў паступак не мужчыны. Ён не мог кінуць сваіх пабрацімаў, з которымі ён служыў, не мог аставіць без абароны краіну, которая стала для яго другім домам. Для яго вось украінцы і беларусы гэта быў адзіны народ, які варта было таксама бараніць, як і самых. І праз гэтую барацьбу, праз гэтае вызваленне Украіны ад акупацыі расійскай, ён таксама спадзяваўся на тое, што гэта паўплывае на вызваленне Беларусі. Ці вы, спадарыня Марына, таксама верыце ў гэта цяпер? Так, я ў гэта веру. Больш за тое скажу, што з таго, што я віжу і чую з расійскіх каналаў, то ад перамогі ў гэтай вайне залежыць не толькі будучыня Беларусі, а і Европы ў цэлым. І тое, што, напрыклад, цяпер мы спакойна сядзём у Варшаве, гэта таксама заслуга таго, што украінцы бароняць Украіну і не пусцілі рускіх далей, бо ў планах у іх захапіць усё, што можна. Спадарня Марына, я ведаю, што вы казалі, прынамсі, пра тое, што Эдуард асабліва не дзяліўся нават са сваімі пабрацімамі, нейкімі сваімі перажываннямі, нейкімі сваімі думкамі. Тыя пабрацімы, якія любілі Эдуарда, шанавалі яго і зараз шануюць ягоную памяць, ці яны вас таксама падтрымліваюць нейкім чынам? Падтрымліваць яны, на жаль, не могуць мяне. Па-першае, яны на фронце, з некаторымі я маю кантакт, а некаторыя ўжо проста загінулі.
на жаль, як это. І мы Падзялілі лёс, як і так, Эдуард, на жаль. і ўсё, што мне астаецца, гэта падтрымліваць кантакт з іх роднымі. Спадарня Марына, сёння мы узгадваем Эдуарда ў сувязі з ягоным днём нараджэння. І я б хацеў вас папрасіць узадаць штосьці сапраўды светлае, шчаслівае, якім бы вы маглі падзяліцца са мной, з усімі беларусамі. Ну, самае светлае і шчаслівае, што я ўзгадваю, то як ён нарадзіўся. Это акурат 1 снежня было. Якім вы запомнілі гэты дзень? Гэты дзень быў такі снежны, тады снегу многа было, зімна было. Гэта была, калі я не памыляюся, Вільня, так? Так, у Вільні, на Антокалісе. Эдуард нарадзіўся где-то полова 6 вечара. Такі светленькі, беленькі хлопчык. Такім мы яго і будзем памятаць, і будзем абавязкова узгадваць пра яго ў сваіх эфірах. Вам дзякуй вялікі, што знайшлі час і сілу прыйсці да нас у студыю. Зычым вам трымацца і далей. Спадарня Марына Лобава, маці Эдуарда Лобава, была ў нашай студыі. Працягваем эфір. Лукашэнкаўскія сілавікі затрымалі на працоўным месцы галоўнага рэжысёра віцебскай тэлерадыёкампаніі Сергея Орлова. Папярэдне ў ягоным кабінеце і ў дома адбыліся ператрусы, аднак падстава для затрымання пакуль невядомая. Іншыя навіны з рэгіёна ў нашым аглядзе. Масавая аблава ў Берасці. Сілавікі затрымалі 15 навучэнцаў розных установаў абласнога цэнтру. Сярод іх студэнты Берасцейскага дзяржаўнага універсітэту. Паводле праўладных тэлеграм-каналаў, затрыманыя быццам распаўсюджвалі ў інтэрнэце фашысцкія ды экстрэмісцкія матэрыялы і парнаграфію. У Мядзельскім раёне ратавальнікі дапамаглі жанчыне сталага веку, якая захрасла ў снезе. На нумар 112 патэлефанаваў ейны муж і паведаміў, што жонка не можа ісці. Пасля ратавання са снежнай пасткі працаўнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў перадалі жанчыну брыгадзе хуткай дапамогі. На Менскім аўтавакзале пасажыры заўважылі памылкі на інфармацыйных шыльдах. Імаверна, надпісы перакладалі з расейскай мовы на беларускую праз адмысловую праграму, таму і не ўлічылі моўных асаблівасцяў. Але ці зробіць кіраўніцтва аўтавакзалу захады, каб выправіць памылкі, пакуль невядома. У Беларусі сфармавалі новы атрад спецназу «Торнадо». Яго стварылі на базе вайсковай часткі каля Менску. Гэта ўжо 9-е за сёлета падраздзяленне спецназу ва ўнутраных войсках лукашэнкаўскага МУС. Чыноўнікі ў рэгіёнах просяць грамадзянаў далучацца да прыбірання снегу. А ў Крычаве працаўнікі мясцовай газеты былі вымушаныя ўзяць шуфлі ў рукі і пайсці расчышчаць тэрыторыю рэдакцыі. Бо праз снежныя гурбы службовы аўтамабіль раёнкі не здолеў нават выехаць з гаража. Беларусаў з гадаванцамі неўзабаве чакаюць змены. Месяц таму гэтак званыя дэпутаты палаты прадстаўнікоў прынялі ў першым чытанні законапраект аб адказным абыходжанні з жывёлаю. Нашыя калегі з Белсат.ру уважліва прачыталі дакумент і патлумачылі, ці адназначныя яго фармулёўкі. Таксама на нашай інтэрнэт-старонцы вы знойдзеце аналітычны артыкул пра гэтак званых расійскіх турбапатрыётаў. Што гэта за людзі і чаму яны нясуць пагрозу рэжыму Пуціна? Адказы на гэтае пытанне шукайце на Белсат.ру. Яшчэ адзін матэрыял на нашай старонцы праз гэтак званыя пашпартныя праблемы і пашпартны ўказ Лукашэнкі. Нямала беларусаў, якія мусілі з'ехаць з краіны, апынуліся ў няпростай сітуацыі, асабліва тыя, хто знайшоў прытулак на Балканах. Бо ў краінах гэтага рэгіёну няма дакументу замежніка, а атрымаць там уцякацтва амаль немагчыма. Вось што распавёў нашым калегам з Белсат.ру Мянчук, які ўжо 4 гады жыве ў Чарнагорыі. Далей цытата. На дыялог улады ідуць без праблемаў. Яны вельмі адкрытыя, але наш кантэкст ведаюць вельмі кепска. Мы надоечы сустракаліся з мясцовымі юрыстамі, дык яны кажуць, маўляў, годзік пачакайце, вайна скончыцца і ўсё ў вас будзе добра. Яны не разумеюць, што праблемы ў нас не праз вайну, што пачаліся яны раней, адзначае Віктар.
Гэтыя ды іншыя тэмы, што мы абмяркоўваем падчас нашых эфіраў, вы знойдзеце на інтэрнэт-старонцы belsat.eu. А каб нічога не прапусціць, прапануем падпісацца на наш тэлеграм-канал з навінамі, фота і відэаматэрыяламі і актуальнай аналітыкай. Галоўнае, каб гэта для вас было бяспечна. Запрашаю падпісацца на нас і ў сацыяльных сетках. А на Ютубе Белсат мае некалькі тэматычных каналаў. Будзем вельмі ўдзячныя за вашыя падабайкі і каментары. Яны дапамагаюць распаўсюджваць актуальную інфармацыю пра падзеі ў Беларусі і свеце без цэнзуры. Але нагадаем, галоўнае, каб для вас гэта было бяспечна. Абраная прэзідэнтка Святлана Ціхановская ў сваім звароце да беларусаў прапанавала 5 спосабаў, як тут і цяпер рэагаваць на гэтак званы адзіны дзень галасавання 25 лютага 2024 года. Беларуская лідарка таксама падкрэсліла, што ні беларусы, ні міжнародная супольнасць вынікаў гэтых, цытата, без выбараў не прызнаюць. Беларусы, не дайце рэжыму падмануць сябе. Дарагія беларусы, вы і самі выдатна разумееце, што так званы адзіны дзень галасавання – гэта падман і імітацыя. Гэта без выбары. Ні беларусы, ні міжнародная супольнасць вынікі так званых выбараў не прызнаюць. Як бы рэжым не намагаўся прадаць гэта пад маркай дэмакратычнага працэсу. І я заклікаю вас выказаць нязгоду з выбарчым фарсам. Я разумею, што ва ўмовах тэрору бяспечных спосабаў супраціву амаль не засталося. Але вось тое, што кожны з вас можа рабіць ужо зараз. Першае. Пазбягайце ўдзелаў у любых рэжымных мерапрыемствах. Гэта бяспечны спосаб выказаць нязгоду. І заахвочвайце да гэтага іншых. Другое. Выкарыстоўвайце незалежныя медыі і рэсурсы для атрымання праўдзівай інфармацыі. Распаўсюджвайце яе. І пры гэтым я прашу вас не забывацца пра бяспеку. Выкарыстоўвайце VPN і прыбірайце лічбавыя сляды. Трэцяе. Не дазваляйце рэжыму падмануць сябе, вашых блізкіх і сяброў. Распавядайце ім пра тое, што насамрэч адбываецца ў Беларусі. Тлумачце, чаму тое, што абвясціў Лукашенка, гэта без выбары. Чацвёртае. Дакументуйце парушэнні вашых правоў, фальсіфікацыі, запісвайце імёны, перадавайце незалежным медыям і ініцыятывам. Збірайце доказы злачынстваў рэжыму і яго памагатым. Яны павінны ведаць, што панясуць адказнасць за свае дзеянні. І пятае. Выкарыстоўвайце сродкі творчага самавыражэння. Музыку, кіно, мастацтва, сатыру і іронію. Нават размова на беларускай мове можа быць спосабам выражэння нязгоды. Далучайцеся да працы дэмакратычных сілаў і ўмацоўвайце сваё кола аднадумцаў. Памятайце, кожнае ваше слова і дзеянне мае значэнне і набліжае нас да перамогі. Армія абароны Ізраілю сёння афіцыйна аб'явіла канец замірэння з тэрарыстычнаю групоўкаю Хамас. Баявыя дзеянні аднавіліся. У Цагале падкрэслілі, што прычынаю гэтага сталася парушэнне хамасаўцамі аператыўнай паўзы. У заяве Цагалю удакладняецца, што джихадысты выпусцілі ракету па ізраільскіх паселішчах побач з мяжою з сектарам Газа. Атаку адбілі сродкамі паветранай абароны. У адказ на абстрэл сваёй тэрыторыі ізраільцяне паднялі ў неба баявую авіяцыю ды нанеслі ўдары па аб'ектах Хамасу. Таксама Цагаль паведаміў, што супраць тэрарыстаў ужылі артылерыю. Часовае замірэнне дзеяла ў палестынскім анклаве з 24 лістапада. За час паўзы Хамас вызваліў 80 ізраільскіх жанчын і дзяцей, а таксама больш за 20 замежнікаў. У адказ з турмаў Ізраілю вызвалілі больш за 200 палестынцаў, пераважна жанчынаў і падлетак. Як паставіліся жыхары Ізраілю да спынення замірэння з баевікамі Хамасу? Вось што кажуць пра гэта людзі ў Тель-Авіве.
Я думаю, баявыя дзеянні працягнуцца, не зважаючы ні на што. І я не веру, што Хамас аддасць усіх закладнікаў, бо імі карыстаюцца як жывым шчытом. І калі яны аддадуць усіх, ім не будзе як супрацьстаяць Ізраілю, бо ў Ізраілю значна мацнейшая армія, чым у Хамасу. Я цалкам за тое, каб змагацца супраць яго. Яны маюць заплаціць за тое, што зрабілі Ізраілю. Сітуацыя не самая прыемная, але я ў нечым радая, што спыненне агню скончылася. Мы сапраўды маем скончыць распачатую справу, бо нам страшна жыць у сваёй краіне. Я думаю, калі армія Ізраілю дабярэцца да Хамасу, там будзе горача. А Хамас разумее толькі сілу, бо яны жывёліны, нават горш за жывёлінаў. Таму я думаю, што нам трэба ісці наперад і знішчыць усіх хамасаўцаў, замкнуць іх там, а потым здолеем вярнуцца ў спакойны Іерусалім ды ў іншыя ізраільскія гарады. У Санкт-Петербурзе пасля выезду з аўтобуснага парку згарэў чарговы МАЗ. Сёлета гэта ўжо прынамсі 8-мы выпадак, калі ў Расіі успыхваюць беларускія аўтобусы. Іншыя міжнародныя падзеі ў нашым аглядзе. У Расіі гараць не толькі аўтобусы, але і рынкі. Ужо другі за сотні. Запалалі гандлёвыя павільёны на маскоўскім рынку «Садавод». Пацярпелі прынамсі 2 чалавекі. А напярэдадні ў Ростове-на-Доне здарыўся пажар на буйным рэчавым рынку. Плошча ўзгарання даходзіла да 4000 квадратных метраў. Расійскія акупанты двойчы трапілі ў пастку украінскіх спецслужбаў. На Байкала-Амурскай чыгуначнай магістралі прагрымеў яшчэ адзін выбух. Гэтым разам на аб'язным шляху, на гэтак званым чортавым мосце. Першы выбух здарыўся ў паўночна-амурскім тунэлі. Там загарэўся вагон у складзе цягніка, што перавозіў паліва. Паводле украінскіх крыніцаў, абодва здарэнні вынік дыверсіі падрыхтаванай СБУ. Арменія абвясціла пра аднаўленне перамоваў з Азербайджанам адносна вызначэння межаў дзвюх краінаў. Напярэдадні адбылася чарговая сустрэча двухбаковай камісіі ў гэтай справе. Нагадаем, што Арменія і Азербайджан больш за 30 гадоў перабывалі ў канфлікце праз Нагорны Карабах. Сёлета азербайджанская армія ўзяла гэты рэгіён пад свой кантроль сілай узброі. Арменія адмовілася ад працягу вайсковага супрацьстаяння. У Мадрыдзе верталёт упаў проста на кальцавую аўтадарогу і сутыкнуўся з аўтамабілем. 3 пасажыраў якога атрымалі траўмы. У верталёце былі 2 чалавекі. Адзін здолеў выбрацца з-пад абломкаў самастойна, другога даставалі з кабіны ратавальнікі. Абодва былі параненыя, але падобна, што іхным жыццям нічога не пагражае. У сталіцы Кітаю праходзіць выстава перадавых тэхналогіяў. Агулам каля 150 экспанатаў. У тым ліку разумны лятучы аўтамабіль з аўтапілотам, здольным унікаць перашкодаў і манеўраваць у гарадскіх умовах. Яго прэзентавалі як транспарт будучыні. Сярод іншых цікавінак сонечная панель, якую можна размяшчаць на вольным паветры як мабільную ладавальную станцыю. Супрацоўнікі дзяржаўнай памежнай службы ўкраіны паказалі, як выглядаюць палявыя бліндажы на мяжы з Беларуссю. Такія ўкрыцці з камфортам для прадуктыўнай службы створаныя, каб не паўтарыць 24 лютага 2022 года, калі з выкарыстаннем тэрыторыі нашай краіны расійскія войскі ўварваліся ва ўкраіну. Державна прикордонна служба України, в тому числі... Дзяржаўная памежная служба Украіны, у тым ліку пры падтрыманні міжнародных партнёраў, фармуе механізмы памежнай бяспекі, робячы акцэнт у тым ліку на ўмовы перабывання вайскоўцаў. Памежнікі на паўночных кірунках эфектыўна выкарыстоўваюць для службы палявыя бліндажы для ўкрыцця і размяшчэння асабовага складу. Гэтыя сродкі памежнаму ведамству перадаў Дзяржаўны дэпартамент ЗША ў межах праекту міжнароднай дапамогі для ўзмацнення магчымасцяў дзяржаўнай памежнай службы ў сферы бяспекі паўночнай і ўсходняй мяжы ўкраіны. У сфері безпеки північного та східного кордону України. Ми знаходимося біля мобільного укриття типу контейнер. Мы каля мабільнага сховішча типу кантэйнер, які мае 6 месцаў для адпачынку асабовага складу і забяспечаны пераносную ладавальную станцыяй типу «Экафлоу» для радыёстанцыяў і сродкаў умацавання памежнага нараду, накшталт прыбораў начнога бачання, цеплавізараў і ладавальных станцыяў для беспілотных лятальных апаратаў. Укрыццё абсталяванае згодна з інструкцыяй. Асноўныя яго заданні – укрыццё асабовага складу ў выпадку артылерыйскіх абстрэлаў ды ўжывання праціўнікам розных відаў і тыпаў узбраення. Перавага комплексу ў тым, што надалей ён можа выкарыстоўвацца на любым участку паўночнай мяжы. Яго можна дэмантаваць і усталяваць там, дзе рэальна ў ім ёсць неабходнасць.
Перевагою мобільного комплексу укриття є те, що в подальшому він може бути застосований на будь-яких ділянках північного кордону, він може бути демонтований та встановлений в подальшому, де є реальна його потреба. На італьянській виспі Сіцилія працягваецца вывяржэнне вулкану Этна, які, да рэчы, залучаны ў спіс аб'ектаў сусветнай спадчыны ЮНЕСКО. Відовішча сапраўды зачароўвае. Давайте паглядзім разам на яго матэрыяле без каментара. Каб зрабіць цуд, не абавязкова быць чараўніком, можна проста паўдзельнічаць у акцыі «Падорам дзецям цуд». Беларускі фонд салідарнасці «Байсол» ладзіць збор сродкаў на калядныя падарункі для дзяцей палітвязняў. Ахвяраваць сродкі можна на вэб-старонцы арганізацыі baisol.org. У многіх беларускіх дзяцей кагось з бацькоў, а часам і абаіх з палітычных матываў трымаюць у няволі. Многія сем'і мусяць сустракаць навагоднія святы ў чужой краіне, не маюць магчымасці зрабіць родным традыцыйныя падарункі. Кожны беларус можа дапамагчы, каб зняволеныя мамы і таты падарылі сваім дзецям радасць і напамін пра сябе. Каб у гэты святочны час у сем'ях палітвязняў свята адбылося, нягледзячы ні на што. Фонд «Байсол» штогод праводзіць акцыі, з дапамогай якіх дзеці палітвязняў маюць падтрыманне ад неабыякавых людзей, пакуль іхныя бацькі не ўдома. Арганізатары ставілі за мэту сабраць 20 000 еўраў. Дзякуючы актыўнасці беларусаў, такую мінімальную суму ўжо сабралі. Але заклікаем астатніх далучыцца да ініцыятывы. Каб атрымаць дапамогу, трэба запоўніць заяўку да 9 снежня ўключна на сайце baisol.org. На падарунак кожнаму дзіцяці ініцыятыва выплаціць 100 еўраў. У мэтах бяспекі не раім вам выкарыстоўваць беларускія або расійскія рахункі для донатаў. Гэта можа быць небяспечна для вас. Андрей Стрижак, сузаснавальнік фонду «Байсол» ужо ў нашай студыі. Андрей, вітаю. Добрый вечер. Ведаю, што ўжо больш за 20 000 еўра ўдалося сабраць. Як так хутка гэта ўдалося вам? Ну, у першую чаргу гэта сацыяльная інжынерыя, гэта наша рэпутацыя і гэта абсалютна ясная і зразумелая мэта. Я думаю, што наўрад ці хтосьці застанецца ў баку такой важнай мэты, як забеспячэнне дзяцей палітвязняў святам. Вось, і мы як бы робімся такім прамежкавым этапам таго, каб людзі сваю салідарнасць маглі перадаць канкрэтным дзецям, канкрэтных палітвязняў, якія знаходзяцца ў Беларусі і па-за ім межамі. Дарэчы, мы таксама заклікаем далучацца да гэтай акцыі. На вашых экранах і маніторах будзе зараз высветлены QR-код, калі ласачка, карыстаецеся ім, каб заданаціць на патрэбы сем'яў палітвязняў. Не рабіце гэта толькі з плацёжных картак з Беларусі і з Расіі. Так. Всё правильно? Все правильно. Вашай бяспекі. Атрымоўваецца, што сёння патрабуецца дапамога больш за 200 сем'яў, так, і кожны дзіцёнак у гэтай сям'і атрымае як мінімум 100 еўраў. Так, адна заяўка, адзін дзіцёнак, калі ў сям'і некалькі дзяцей, то, канешне, кожны дзіцёнак атрымае, на кожнага дзіцёнка сям'я атрымае гэтую суму. Тут яшчэ што важна сказаць, што чаму мы не спынілі збор, нягледзячы на тое, што мы дасягнулі мэты, якая стаяла першапачаткова. Гэта ўжо не першы раз мы праводзім такую акцыю, і мы бачым, што звычайна гэта 200-250 заявак прыходзіць ад людзей, і паралельна ідзе збор і заявак. Ён будзе доўжыцца до 9 снежня. 9 снежня мы спынім збор і спынім збор заявак. І з гэтага моманту ўжо можна будзе сказаць, што канчаткова скончаны збор. Калі сума, якая зберэцца, будзе большай, чым колькасць заявак, якія мы атрымаем, то тады гэтая сума перайдзе на наступны дзіцячы збор, які адбудзецца ў нас ужо ў наступным годзе. У красавіку-маю мы традыцыйна робім збор, які прысвечаны канікулам. Вось. Так што ў любым выпадку гэтыя сумы будуць скіраваныя на дзяцей, і яны прыдадуцца нават, калі будуць сабраныя большыя, чым мы планавалі. Якія патрэбы перадусім
трэба для сем'яў палітвязняў, што ім неабходна і чым неабходна дапамагаць? Самыя розныя, як і ў звычайных сем'ях, гэта патрэбы у абутку, адзенні, у стварэнні святочнай атмасферы, у аплаце гурткоў, у аплаце дадатковых нейкіх выдаткаў, якія звязаныя са школай. Так што тут сем'і палітвязняў у частцы дзетак, я думаю, яны мала адрозніваюцца ад усіх астатніх сем'яў. Іншае пытанне, што гэта яшчэ вельмі спецыфічная сітуацыя, калі бацька альбо маці альбо абодва бацькі сядзяць у турме і дзіцёнак не атрымлівае вось гэтай бацькоўскай любові. Ясна, што ніякімі грашыма, ніякімі падарункамі гэта немагчыма кампенсаваць, але ёсць такія вельмі чулівыя для нас гісторыі, калі сем'і дзеляцца потым тым, што, напрыклад, маці сказала, што гэта падарунак ад тата. І дзіцёнак гэта так успрымае, што тата недзе далёка, але вось перадаў гэты падарунак. Таму фактычна гэты ваш данат, ён зробіцца такой часткай вялікай гісторыі, дзе дзеці упэўненыя, што бацькі іх не забылі і не пакінулі. Андрэй, ці працягваецца таксама выплата сродкаў палітвязняў, былым палітвязням, сабраных падчас марафону салідарнасці? Так, безумоўна, мы зараз уже сканчаем выплату, таму што ў нас вытрачаная амаль уся сума, зараз засталося троху больш за 10 000 еўра. Вось я думаю, што цягам гэтага месяца мы цалкам выплацім усю суму, будзем прадстаўляць гэтую інфармацыю для аўдыта надзорчай рады. Вось, а потым плануем працягваць гэты выплаты, таму што ў марафоне яшчэ засталіся сродкі, мы дакладна будзем падаваць заявку на тое, каб фінансаванне тых людзей, які да нас звяртаюцца з сродкаў марафона, таксама працягвалася. Вам давяраюць, вас высоко цэняць і разам з тым вось эвакуацыйную службу «Байсол» намінавалі на праваабарончую арганізацыю 2023 года. Якія чаканні? Но я думаю, што там дастаткова вартыя ў нас сунамінанты ў гэтай катэгорыі. Гэта марафон, бо нам не ўсё адно, і арганізацыя, якая называецца «Права выбару», якая аб'яднала юрыстаў, якія з'ехалі з Беларусі, зараз працуюць за мяжой. Таму ў любым выпадку, хто б там не перамог, я буду вельмі рады, таму што гэта ўсё вельмі варта ініцыятывы і кампаніі. Але, канешне, для мяне і для маёй каманды, для каманды эвакуацыі гэта вельмі важны момант, што вось такое прызнанне адбылося, і людзям прыемна, безумоўна. Апрача вось названых табою гэтых арганізацый, яшчэ шмат розных праваабарончых ініцыятываў існуе, каго можна было б вылучыць у гэтым годзе, на твой погляд, хто сапраўды шмат робіць для беларусаў? Ну, насамрэч, арганізатары гэтай прэміі, яны сабралі спачатку лонг-ліст, і ў гэтым лонг-лісце, я думаю, усе, каго мы ведаем, усе, хто толькі мог быць у гэтым лісце, там і палітвязанка, там і партызанка, яшчэ шмат розных структур, якія напраўда вартыя таго, каб іх таксама адзначыць. Не ведаю, ці будуць арганізатары публікаваць гэты лонг-ліст, вось, і ці будзе ён ввогуле публічным, але спадзяюся, што так, бо гэта таксама вельмі важна для людзей і для тых, хто высоўваў, і тых, хто трапіў у гэты спіс, каб таксама іх прызнанне адбылося такім чынам. Калі мы кажам пра, уласна, эвакуацыйную службу «Байсолу», то як зараз выглядае сітуацыя з эвакуацыяй людзей з Беларусі? Ці нешта змянілася за апошнім часам? Ну, вось літаральна сёння, гэтыя апошнія дні, наша эвакуацыйная служба працуе літаральна без сна, таму што пасля апошняга наезду з боку лукашыстаў на каардынацыйную раду вельмі прыбавілася працы, скажем так. Я разумею, што гэта такі сезонны момант, што зараз пройдзе нейкі этап і зноў мы выйдзем на звычайны наш фармат, это 10 заявак на тыдзень, але зараз мы значна павялічылі працу на гэтым накірунку, і, на жаль, кожны такі ўсплеск рэпрэсій, ён несе новыя аб'ёмы працы і новыя гісторыі, новыя лёсы людзей, якія вымушаны пакінуць краіну. Спадар свой, яшчэ раз нагадаю пра тое, што на вашых экранах і маніторах з'явіўся ўжо QR-код, праз які вы можете заданаціць якую-кольвіч, нават самую невялікую суму дзеля таго, каб зрабіць свята калядаў для дзяцей, сем'яў палітвязняў крышачку больш цёплымі, больш радаснымі. Заклікаю гэта рабіць толькі калі вы не карыстаецеся платежнымі сродкамі з Беларусі альбо з Расіі. Андрэй, мы кажам пра эвакуацыйную службу «Байсолу». Ці ёсць нейкія складаныя кейсы на сёння, якімі вы не ў стане пакуль займацца? Безумоўна, заўсёды ёсць сітуацыі, напрыклад, калі ў людзей няма пашпартоў, гэта для нас выклік, альбо калі ёсць іншыя пэўныя абмежаванні, пра якія не буду зараз голасна казаць, таму што гэта можа быць козырем для беларускіх спецыяльных службаў. Ёсць, канешне,
ситуаций, у якіх мы, ну, скажем так, мы не всесильны. Часам бывае так, што мы вымушаны адмаўляць альбо вымушаны казаць людзям, што вось канкрэтна ў гэтай сітуацыі мы не дапаможам. Але, напрыклад, калі чалавек унесены ў спіс невыязных, гэта для нас не абмежаванне і не перашкода. Мы умеем і ведаем, як такіх людзей апынуць у тым месцы, дзе яны будуць у бяспецы. На сайце Байсола перыядычна з'яўляюцца новыя гісторыі, новыя зборы сродкаў, на якія варта звярнуць увагу, хто зараз найбольш патрабуе дапамогі. Заўсёды традыцыйна патрабуюць дапамогі сем'і палітвязняў, якія так ці інакш маюць патрэбу ў падтрымцы, бо 500 евро гэта не ўсё, што можна пакрыць у іх патрэбах, бо нават адна перадача можа каштаваць значна больш, калі мы робім перадачу там, напрыклад, з тымі ж вітамінамі і ўсім астатнім. Таму часам з'яўляюцца ў нас і вялікія зборы на палітвязняў, плюс мы размяшчаем зборы, якія прысвечаны людзям, якія пераехалі па палітычных прычынах альбо вымушаны былі уцякаць, яны зараз спрабуюць уладкаваць сваё новае жыццё тут, у Еўропе. Таксама ёсць у нас асобныя зборы для беларускіх добраахвотнікаў. Вось зараз зімні перыяд пайшоў і дастаткова запатрабаванымі ёсць зборы, якія скіраваныя на зімовую гуму для аўтамабіляў, на якіх перамяшчаюцца добраахвотнікі. Плюс яшчэ карыстаючыся магчымасцю, хачу сказаць, што мы будзем праводзіць тут у Варшаве 21 снежня супольна з асацыяцыяй беларускага бізнеса за мяжой будзем праводзіць вялікую калядную сустрэчу сяброў гэтай арганізацыі, праведзем там. Яна будзе праходзіць? Яна будзе тут у Варшаве. Па запрашэннях можна глядзець гэта і ў тэлеграм-канале Абба, і на іх сайце яны ўжо размясцілі гэты анонс. Вось, і там можна будзе паўдзельнічаць у такой спецыяльнай латарэі, якая таксама скіраваная на дапамогу палітвязняў. Вось, так што шмат чаго робіцца, шмат на што можна звярнуць увагу. Заходзьце на сайт baisol.org, там заўсёды ёсць нешта новае, ёсць цікавыя гісторыі, якія ўражваюць, наколькі людзі зараз трапляюць у розныя сітуацыі. Адзін з такіх збораў, напрыклад, зараз мы збіраем грошы на то, каб перавесці цела памерлага былога палітвязня з Латвіі ў Беларусь. Так што і жыццё, і смерць, і розныя добрыя і недобрыя нагоды, на жаль, яны ідуць поруч. Дарэчы, апошнім часам бачым актыўнасць сілавікоў. Вось, прынамсі, разграмілі кватэру шмат якіх прадстаўнікоў каардынацыйнай рады. Што Байсол парэкамендаваў бы ў гэтым выпадку, якія захады бяспекі варта захоўваць? Ну, у першую чаргу, канешне, трэба быць гатовымі проста да такога сцэнарату, бо мы бачым, якія метады выкарыстоўвае Губазік, што яны рэальна проста знішчаюць вашу маёмасць, і гэта ўсё адлюстроўваецца на, канешне, на псіхічным стане, на маральным стане людзей, каму вламіліся так вось у хату, то трэба ўжо проста прыняць, што там тое, што там знаходіцца, яно ўжо будзе знішчанае ў любым выпадку. Бо рана ці позна прыйдуць да ўсіх актыўных людзей, якія займаюцца абаронай нашых правоў, якія прасоўваюць перамены ў краіне. Вось, да гэтага трэба быць гатовым. Ну і таксама вашых сваякоў папярэдзьце, што яны павінны мець свежыя пашпарты, звязацца альбо з намі, альбо з іншымі структурамі, якія дапамагаюць у візавым працэсе, мець візы дзеючыя. Вось, і таксама падрыхтуйце іх псіхалагічна, што магчыма, не выключана, што прыйдзецца прымаць рашэнне пра тое, каб пераехаць з Беларусі хаця б на час на нейкія ў больш бяспечныя месцы. Спадарства, яшчэ раз заклікаю далучыцца да акцыі па збору сродкаў для дзетак, сем'яў палітзняволеных. QR-код на вашых экранах і маніторах. Захоўвайце захады бяспекі, не карыстайцеся беларускімі і расійскімі плацёжнымі сістэмамі. А мы дзякуем Андрэю Стрыжаку, сусаснавальніку фонду Байсол, які завітаў у нашу студыю і паразмаўляў з намі. Радзенец зрабіў фота з акна свайго двара, на наступны дзень яшчэ адную, і ўжо не мог спыніцца. У выніку 350 фотаздымкаў склалася ў відэаролік, крыху даўжэйшы за хвіліну. Але ў гэтай хвіліне цэлы год жыцця аднаго з двароў горадні з восені 22 да канца восені 23. Глядзім без каментара.
Дапамагчы распаўсюдзіць актуальныя навіны без цэнзуры можа кожны з нашых гледачоў. Для гэтага працуе чат-бот Белсату, але важна, каб для вас карыстанне ім было бяспечным. Мы працуем для вас штодня, у тым ліку ў сацыяльных сетках. Заставайцеся з Белсатам. Свежыя навіны і аналітыка даступныя ў любы час на нашым сайце belsat.eu, у сацыяльных сетках і на YouTube. Спадзяёмся на вашу дапамогу ў прасоўванні матэрыялаў і нашага контенту. Чым болей лайкаў і каментароў, тым больш людзей пабачаць у сваёй стужцы навінаў праўдзівую інфармацыю, але памятайце, што самае галоўнае – гэта ваша асабістая бяспека. І напрыканцы выдання нагадаю галоўныя падзеі першага дня зімы. На сусветным саміце барацьбы са змяненнем клімату ў Дубаі Лукашенко заявіў, што ягоны рэжым, незважаючы на развіццё зялёнай і атамнай энергетыкі, несправядліва атрымлівае новыя эканамічныя санкцыі, бар'еры ў міжнародным гандлі ды абмежаванні ў доступу да тэхналогій. Таксама дыктатар пахваліўся тым, што краіна надае неацэнныя экасістэмныя паслугі Еўропе пры дапамозе балотаў і лясоў. Гэтыя словы выклікалі хвалю крытыкі дэмакратычнай супольнасці. Чыноўнікі ў рэгіёнах просяць грамадзянаў далучыцца да прыбірання снегу, а ў Крычаве працаўнікі мясцовай газеты былі вымушаныя ўзяць шуфлі ў рукі і пайсці расчышчаць тэрыторыю рэдакцыі, бо праз снежныя гурбы службовы аўтамабіль раёнкі не здолеў нават выехаць з гаража. Міжнародны чырвоны крыж прыпыніў сяброўства у ім беларускага таварыства чырвонага крыжа. Гэта звязана з невыкананнем патрабавання вызваліць ад пасады кіраўніка арганізацыі Дмітрыя Шаўцова. У выніку гэтага рашэння беларускі чырвоны крыж траціць правы сябра міжнароднай федэрацыі і пазбаўляецца фінансавання. Беларускі фонд салідарнасці «Байсол» збірае сродкі на калядныя падарункі дзецям палітычных вязняў. На падарунак кожнаму дзіцяці ініцыятыва выплаціць 100 еўраў. Узяць удзел у акцыі «Падорам дзецям цуд» і ахвяраваць сродкі можна на вэб-старонцы арганізацыі baisol.org. Ужо сабралі больш за 20 000 еўраў. Беларускаму добраахвотніку Эдуарду Лобаву споўнілася б 35 гадоў. Былы сябра маладога фронту і палітычны вязень, ваяваў на баку Украіны. Матывы свайго выбару Эдуард тлумачыць проста. Ён на гэтай вайне, каб дапамагчы Беларусі стаць вольнаю. Сёлета ў студзені ваяр загінуў у баях каля Вуглядару. На гэта у нас усё. Дзякуй за вашы упадабанні, каментары і прагляды. Віталій Бабін быў з вамі цягам гэтай гадзіны. Добрых выходных і да наступнай сустрэчы на Белсаце.